треба задать пытание нашей владе. Что мае на увазе политика Лукашенко? Чаму гэта робіцца? Знішчаецца гісторыя Беларусі. І гэта ёсць сапраўдны генацыд. Гэта ёсць злачынства перад чалавецтвам. Што яны хочуць зрабіць з Беларусю? Няўжо толькі патрэбна гэтая зямля, каб не было там аніякай беларускасці, аніякіх людзей? Позор! Позор этому государству і всему человечеству! Это страшно. Это страшнее фашизма. И мы нигде не найдем команду Лукашенко убить Захаренко с Красовским. Такие преступники, как Лукашенко, они не оставляют свидетелей.